Лукашенко абвясціў 2026 годам беларускай жанчыны. Гучыць годна, праўда? Нібыта дзяржава нарэшце гатовая заняцца праблемамі, з якімі жанчыны сутыкаюцца штодня. Але давайте паглядзім на тое, што адбылося адразу пасля гэтых гучных заяў. Літаральна праз пару тыдняў звальняюць адзіную жанчыну-міністра. Іранічна, што менавіта міністарку працы і сацыяльнай абароны. А следам з'яўляецца шакавальная навіна. У Беларусі збіраюцца забараніць аборты ў прыватных клініках. Супадзенне? Ці можа сапраўдныя прыярытэты выглядаюць зусім інакш, чым у святочных прамовах? Відавочна, што чарговы тэматычны год гэта не больш, чым просты папулізм і паразітаванне на рэальных праблемах беларусак. І таму сёння мы разбяром 10 рэальных крокаў, якія дзяржаве варта было б зрабіць, каб жыццё жанчыны палепшылася не толькі на паперках, але і ў рэальнасці. Першае, не абмяжоўваць доступ да абортаў. Улады матывуюць забарону аборту ў прыватных клініках тым, што ў дзяржаўных установах жанчын больш эфектыўна адгаворваюць. Па сутнасці, гэта спроба вырашыць дэмаграфічныя праблемы за кошт рэпрадуктыўнага ціску. Але сусветная практыка даказвае, забарона абортаў не павышае нараджальнасць. Яна проста робіць гэтыя працэдуры нелегальнымі і небяспечнымі для жыцця жанчын. Другое, стварыць дзяржаўны фонд па аліментах. Толькі ўдумайцеся, у 2024 годзе амаль 60% ўсіх разводаў у Беларусі адбыліся ў сем'ях з дзецьмі. Зараз выбіваць аліменты з даўжніка – гэта квест для маці, які можа цягнуцца гадамі. Як павінна быць у нармальнай дзяржаве? Фонд аўтаматычна выплочвае мінімальную суму дзіцяці, а з пагнаннем даўгоў з неплацельшчыка займаецца сама дзяржаўная машына. Без прыніжэнняў і бясконцых судоў. Трэцяе. Рэальна абараніць жанчын ад дыскрымінацыі на працы. Здаецца, гарантыі ёсць. Бальнічныя, дэкрэт, дадатковыя выходныя. Але на практыцы гэта працуе супраць жанчын. На сумоўі часцей выберуць мужчыну, бо ў Беларусі толькі каля 1% з іх ідзе ў дэкрэт. У выніку мацярынства ўспрымаецца працадаўцамі як рызыка. Дзяржаве патрэбны не дэкларацыі, а рэальныя механізмы пакарання за такую дыскрымінацыю. Чацвёртае. Прыняць закон аб хатнім гвалце. Яшчэ ў 2018 годзе распрацоўку гэтага закона згарнулі, назваўшы яго дурасцю ўзятай з Еўропы. Тым часам у МУС паступае каля 80 тысяч паведамленняў пра хатні гвалт у год. Гэта больш за 200 выпадкаў кожны дзень. І гэта толькі афіцыйныя звароты. Колькі жанчын маўчыць, можна толькі здагадвацца. Пятае. Ліквідаваць разрыў у заробках. Беларускі атрымліваюць у сярэднім на 26% менш за мужчын. Фактычна, больш за 3 месяцы ў годзе жанчыны працуюць бясплатна. Прычыны простыя. Канцэнтрацыя ў нізкааплатных жаночых сферах і велізарны аб'ём хатняй працы. Без празрыстасці заробкаў і барацьбы з штрафам за мацярынства сітуацыя не зменіцца. Шостае. Цалкам скасаваць спіс забароненых для жанчын прафесій. Яго апраўдваюць клопатам пра здароўе. Але гэта чысты патэрналізм. Не ўсе жанчыны плануюць дзяцей. Дарослы чалавек сам мае права выбіраць прафесію і ўзровень рызыкі. Калі умовы шкодныя, іх трэба паляпшаць для ўсіх, а не толькі забараняць жанчынам там працаваць. Сёмае. Вызваліць палізняволеных жанчын і спыніць катаванні. Сёння за кратамі па палітычных матывах знаходзяцца больш за 150 жанчын. Праблемы з гігіенай, меддапамогай, прымусовая праца, псіхалагічны ціск – гэта сістэмны гендерны гвалт. І сапраўдны год жанчыны было б лагічна пачаць менавіта з гэтага. Восьмае. Прыняць закон супраць сексуалізаваных дамаганняў і феміцыду. У заканадаўстве проста не існуе такіх паняццяў, як сталкінг, харасмент або эканамічны гвалт. Няма закона, няма і адказнасці. А гэта значыць, што няма і абароны для жанчыны ні на працы, ні ў інтэрнэце, ні ў жыцці. Дзевятае. Спыніць абсурдныя законы аб так званай прапагандзе. Улетку 2025 года з'явіліся навіны аб пакараннях за прапаганду гомасексуальных адносін і бяздзетнасці. Але што будзе лічыцца прапагандай? Адкрытая чайлд-фры пазіцыя, жаданне зрабіць аборт ці інфармаванне аб наступствах цяжарнасці і родаў. Улады літаральна спрабуюць залезці да людзей у ложак і рэпрадуктыўныя планы. Але прымусіць жанчыну хацець дзяцей штрафамі немагчыма. І 10. Зрабіць даступнымі сродкі гігіены. Пракладкі і тампоны – гэта базавая неабходнасць, а не раскоша.
але дзяржава амаль не ўдзельнічае ў забеспячэнні іх даступнасці для маламаёмных жанчын. Мінімум гэта льготны ПДВ і сацыяльныя праграмы падтрымкі. Год беларускай жанчыны мог бы стаць рэальнай нагодай для перамен. Але для гэтага трэба, каб дзяржава бачыла ў жанчынах людзей з правамі і свабодамі, а не інструмент для паляпшэння дэмаграфічнай статыстыкі. Сапраўдны клопат гэта бяспека, роўныя эканамічныя умовы і свабода выбару. А што вы думаеце пра гэты спіс? Які з гэтых 10 пунктаў вам здаецца самым важным і тэрміновым менавіта зараз? Напішыце сваё меркаванне ў каментарах. А калі гэта відэа было карысным, падтрымайце яго падабайкай, падпішыцеся на канал і адпраўце знаёмым. Спасылку на поўны артыкул пра год беларускай жанчыны мы пакінем у апісанні. Беражыце сябе, ведайце свае правы і да сустрэчы ў новых відэа.